Вітаю вас! В эфире навіны Віцебскай вобласці, у студыі Артур Смалякоў. Комфортное и бязбольное лячэнне. До Дня народнага адзінства стоматологии Віцебска атрымалі 10 новых сучасных установок. Больш хадзіць пешшу и адмовіцца ад поездок на аўтамабілях. Тыдзень мобильности стартаваў у Беларусі. Векавы юбилей, яркий старт. 100-й творчий сезон открывае Нацыянальны акадэмічны драматычны тэатр імя Якуба Коласа. Комфортное и бязбольное лячэнне. До Дня народнага адзінства стоматологии Віцебска атрымалі 10 новых сучасных установок. 6 з іх будуць абслугоўваць дзіцячае насельніцтва горада. Абсталяванне дазволіць забяспечыць аказанне якаснай медыцынскай дапамогі маленькім пацыентам. Эрганамічныя крэслы, бесшумная работа інструментаў і мінімальная вібрацыя робяць лячэнне больш комфортным. Сучасныя тэхналогіі дазваляюць доктару выконваць працэдуры з высокай докладностью. Новые аппараты поступили в Витебскую детячую стоматологичную поликлинику. Для детей это очень даже замечательно будет. Новое оборудование, все-таки новые технологии. Не такой шум создают, и дети не так будут пугаться. Очень рада покупке нового оборудования. Это, безусловно, для нас упростит, так сказать, наше пребывание на работе. Мы очень рады. Работа стала гораздо комфортнее. Мне очень нравится работать с детьми. Мне нравится отдача. Мне нравятся их прекрасные, довольные улыбки и благодарные. Поэтому помогать людям, я считаю, что это здорово. Повышается доступность, качество высокотехнологичной стоматологической помощи, которая в одном лице, если можно так сказать, оказывает и диагностическую, лечебную, и профилактическую помощь жителям, как областного, городских центров, так и, конечно, жителей нашего села. Поэтому в целом в 2025 году порядка 50 стоматологических установок будет обновлены. Сёлета стоматологічная служба Віцебскай вобласці істотна ўмацавала сваю матэрыяльна-тэхнічную базу. Сучаснае абсталяванне з'явілася ў 7 цэнтральных раённых бальніцах, Аршанскай цэнтральнай паліклініцы і некалькіх амбулаторыях урача агульнай практыкі Віцебскага раёна. До канца года яшчэ каля 2 десяткаў стоматалагічных установак папоўніць установы аховы здароўя Полаччыны. Прыцягнуць увагу грамадства да праблем навакольнага асяроддзя. У Беларусі стартаваў тыдзень мабільнасці. У яго рамках у Віцебскай вобласці запланавана шырокая праграма мерапрыемстваў, накіраваных на папулярызацыю веласпорту і электратранспарту. Жыхароў рэгіёна заклікаюць больш хадзіць пешшу, адмовіцца ад паездак на аўтамабілях. Гэта дапаможа зменшыць колькасць шкодных выкідаў у атмасферу і палепшыць якасць паветра. Пересмотреть свои привычки, больше использовать общественный транспорт для передвижения по городу, пешеходные движения, велосипедные, ну и другие средства мобильности, персональные, которые не влияют на качество воздуха. Будут предприятия вовлечены, предполагаются бонусные акции для работников предприятий, которые придут в этот день, приедут на велосипедах, придут пешком. Будет проводиться концертная программа с велопробегом общегородским в областном центре 22 сентября. Завяршэннем тыдня мабільнасці стане акцыя «Дзень без аўтамабіля», якая пройдзе 22 верасня. У Віцебску мерапрыемствы разгорнуцца ў парку Тысячагоддзя. Будуць працаваць інтэрактыўныя і тэматычныя пляцоўкі, арганізуюць спартыўныя мерапрыемствы для гараджан любога ўзросту. Векавы юбилей, яркий старт. 100-й творчий сезон открывае Нацыянальны акадэмічны драматычны тэатр імя Якуба Коласа. Прэм'еры, абноўлены творчы склад, векавыя традыцыі і новы жанр. Юбілейны тэатральны сезон стартуе сімвалічна. З візітнай карткі коласаўцаў 21 лістапада спектакль «Несцерка». Сёлета трупу папоўнілі 8 маладых артыстаў. У кастрычніку коласаўцы накіруюцца на абменныя гастролі ў расійскі Владикаўказ. У вераснёўскай афішы любімыя пастаноўкі і прэм'еры. У рэпертуары з'явіцца новы жанр. Рыхтуюць прэм'ерны паказ тэатральнай буфанады «Вяселле буф» па п'есе Бертольда Брэхта «Мяшчанскае вяселле».
У нас планируется еще одна постановка режиссера Чепелева. Он будет ставить Нушича «Засмученная родня». Вот. Поэтому у нас как бы очень все бурно, и плюс к этому еще изюминкой до конца этого еще года станет такая сказка новогодняя, которая, на мой взгляд, она нам всем родна еще с детства. Мы все ее читали. Это «Волшебник изумрудного города». Молодежь сразу же подключилась с какими-то своими и новыми творческими проектами, которые мы делаем даже внепланово. И молодежь активно участвует в премьере, очередной премьеры «Нестерки», которая вот-вот уже будет представлена городу. И вообще, в принципе, оживила как-то жизнь. Соты сезон не проста юбілей, цэлая эпоха. Заснаваны другі беларускі дзяржаўны тэатр 21 лістапада 1926 года. У 44-м яму прысвоена імя народнага пісьменніка Беларусі Якуба Коласа. У 77-м статус акадэмічны. У 2001-м нацыянальны. За тэатральны век змяняліся акцёрскія саставы, дэкарацыі і рэпертуар. Тэатр Якуба Коласа звяртаецца да класікі і спрабуе новыя жанры і нязменна прыцягвае прыхільнікаў мельпамены. Трыумф грацыі і таленту. Больш за 40 узнагарод заваявалі прадстаўніцы Віцебшчыны на чэмпіянаце свету, арганізаваным Сусветнай федэрацыяй артыстычнага танца. Форум, які прайшоў у Азербайджане, сабраў дзесяткі сола-выканаўцаў з розных краін – Грэцыі, Грузіі, Казахстана, Расіі, Беларусі. За званне лепшых яны змагаліся на працягу 2 дзён. У ліку пераможцаў удзельніцы ўзорнага ансамбля бальнага танца «Фэст» Цэнтра культуры «Віцебск». Пра тых, хто жыве ў рытме музыкі, наш карэспандэнт Інна Падрэцкая. Гэтае відэа знята некалькі дзён таму ў Азербайджане. Александра Курчанова кружыцца ў вальсе, які стаў для дзяўчыны залатым. Удзельніца ўзорнага ансамбля бальнага танца «Фэст» Цэнтра культуры «Віцебск», пераможца чэмпіянату свету, арганізаванага Сусветнай федэрацыяй артыстычнага танца. Я начала заниматься с 7 лет. На танцы меня привела мама. Это было наше совместное с ней решение. Ну и потом мне очень понравилось танцевать. И вот я стала чемпионкой мира. Чэмпіёнкай свету ў сваёй намінацыі стала і 9гадовая Кацярына Радчук. Яна выступіла сольна з 2 праграмамі – лацінаамерыканскай і варыяцыі еўрапейскай. Кожная ўключала па 5 відаў танцаў. Члены журы высока ацанілі і харэаграфічнае майстэрства яе старэйшай сястры Лизаветы Радчук. Выступать было очень сложно. Латиноамериканская программа танцевала чачу, джайв и самбу. American Smooth я танцевала квикстеп, медленный вальс и танго. Выступали мы не одновременно, а по очереди. Она выходит танцевать, я смотрю, как она танцует, тоже поддерживаю. Когда я выхожу, она также меня поддерживает. Выразная танга, страстны пасадобль або галавакружны квікстэп. Удзельніцы ўзорнага ансамбля бальнага танца «Фэст» сабралі цэлую калекцыю ўзнагарод танцавальнага конкурсу. За такім поспехам сотні гадзін падрыхтоўкі і рэпетыцый. За каждый танец они боролись отдельно. То есть не то, что вышел один раз, 5 танцев станцевал, поволновался, ушел. Нет, вот вышел 5 раз поволновался, 5 раз поборолся, 5 раз забрал кубок и стал чемпионом мира. Это очень дорогого стоит, потому что работа правительно-подготовительная очень большая. Момент физической подготовки, технической подготовки, он пройден очень серьезный с ними был. Поэтому для нас было важно, чтобы они в первую очередь получили удовольствие от того, что они делают, получили яркие эмоции, вот эти незабываемые впечатления, которые можно получить, наверное, вот только на конкурсах такого уровня. У рытме танца «Фэст» рыхтуецца да наступных падзей у конкурсным календары. За імі безліч эмоцый, уражанняў, успамінаў і ўзнагарод. Інна Падрэцкая, Артём Варзоў, навіны Віцебск. Віцебскія ратаўнікі увайшлі ў тройку лідараў адкрытага кубка па пажарна-ратавальным спорце на прызы міністра па надзвычайных сітуацыях. Мужчынская і жаночая каманды абласнога ўпраўлення МНС заваявалі бронзавыя медалі. Падчас чарговай трэніроўкі з прызёрамі прэстыжнага спаборніцтва сустрэўся Сяргей Іскол.
Сілы штангіста, спрытнасць гімнасты, хуткасць спрынтера. Пажарна-ратавальны асаблівы від спорту уключае прыёмы, што прымяняюцца пры тушэнні пажараў. Патрабуе добрай маральнай падрыхтоўкі і зладжанасці. Гэта і паказалі віцебскія ратаўнікі. На кубку на прызы міністра па надзвычайных сітуацыях. У агульнакамандных заліках сярод мужчын і жанчын заваявалі бронзавыя медалі. Все начинается с головы. Если ты будешь очень сильный, выносливый, но головой будешь не собран, то и у тебя на данной дорожке ничего не получится. Когда становишься в колодке, представляешь о том, прокручиваешь всю дистанцию, чтобы пробежать без ошибок. Для меня эти соревнования прошли довольно эмоционально. Мы могли так и откатиться и на 4-е место, но по итогу стали 3-е, и всего залог этого успеха – опыт на командный зачет. Спаборніцтвы ўключалі некалькі дысцыплін: пад'ём па штурмавой лесвіцы, пераадоленне 100-метровай поласы з перашкодамі, пажарная эстафета 4x100 і баявое разгортванне. Выніковы час – лічаныя секунды. Новічкам прыйшлося складана. Для Ксении Барановскай спаборніцтвы сталі дэбютам. С хваляваннем дапамагала справіцца команда. Очень рада, что получились хорошие времена в моем любимом виде. Это преодоление подъем по штурмовой лестнице. Вот, то есть это мой любимый вид, и все получилось, как бы один из гештальтов был закрыт. 3-е место, я считаю, что это только начало нашей спортивной карьеры, и то есть небольшая такая первая ступенечка, и от нее мы уже будем отталкиваться сильнее и занимать более высокие места и показывать более лучшие результаты. Пажарна-ратавальны спорт даволі траўманебяспечны. Падчас падрыхтоўкі да кубка лідары каманды ледзь не сышлі з дыстанцыі. Састаў быў пад пагрозай, але спартсмены паспелі аднавіцца. Праўда, на гэтым прыгоды для ратаўнікоў паўночнага рэгіёна не скончыліся. Во второй день соревнований один наш спортсмен получил травму, и казалось бы, что ситуация покатилась в пропасть, но команда мобилизовалась и показала такую сплоченность, которая не часто у нас получалось такие результаты показать. С первой попытки в преодолении 100-метровой полосы с препятствиями вся команда, скажем так, дала зачеты, это такой термин у нас специфический, дала зачеты и обеспечила нам уже довольно-таки хороший результат. Бронзавыя медалі прэстыжных спаборніцтваў – паказчык высокага ўзроўню майстэрства, якое беларускія спартсмены дэманструюць і на міжнародных стартах. Прадстаўнікі Віцебскай вобласці пачалі падрыхтоўку да чэмпіянату свету па пажарна-ратавальным спорце. У канцы кастрычніка ён пройдзе ў Саудаўскай Аравіі. Сергей Скол, Сергей Залынскі, навіны, Віцебск. Навучыць людзей дзейнічаць у выпадку ўзнікнення пажару або іншай пазаштатнай сітуацыі і аказваць першую дапамогу пацярпелым. Менавіта такая мэта адзінага дня бяспекі, які пройдзе ў Беларусі 25 верасня. Ратаўнікі разам з прадстаўнікамі іншых зацікаўленых службаў і ведомстваў правядуць комплекс прафілактычных мерапрыемстваў для таго, каб грамадзяне сталі больш дасведчанымі ў пытаннях асабістай бяспекі. 25 сентября во всех регионах Витебской области пройдут мероприятия, приуроченные к Единому дню безопасности. В организациях и предприятиях пройдут учебные эвакуации, информационно-обучающие встречи. Кроме того, в каждом регионе области будут работать интерактивные площадки, организованные службами экстренного реагирования МЧС, милицией, здравоохранением, ОСВОД, газовой службой и энергетической. Целью Единого дня безопасности является обучение населения действиям при возникновении пожара и других внештатных ситуациях, а также оказание первой медицинской помощи пострадавшим. Гражданам рекомендуется принять участие в проходимых мероприятиях, чтобы повысить свой уровень знаний в вопросах безопасности жизнедеятельности. Тэма бяспекі не страчвае актуальнасці. Навыкі эвакуацыі з будынкаў, уменне пры гэтым рухацца па ўказальных знаках, веданне правілаў паводзін у натоўпе – усё гэта спатрэбіцца ў выпадку ўзнікнення пазаштатнай сітуацыі на аб'ектах з масавым знаходжаннем людзей.
Бяспека дзяцей на кантролі пракуратуры. Спецыялісты рэкамендуюць узмацніць прафілактычную работу з непаўналетнімі, тлумачыць правілы паводзін на вадаёмах, паблізу чыгункі, падчас катання на самакатах, веласіпедах і гіраскутарах. Гэта першачарговая задача бацькоў і педагогаў, каб не дапусціць трагедыі і прадухіліць няшчасныя выпадкі з удзелам дзяцей. З пачатку года на тэрыторыі Віцебскай вобласці загінулі 15 непаўналетніх. Значна перавышае мінулагоднюю и колькость дзяцей, что по розных причинах атрымалі траўмы. В городе Витебске зарегистрировано 23 факта травмирования детей, в том числе с тяжелыми последствиями, повлекшие госпитализацию. В аналогичном периоде прошлого года таких случаев было 8. Особую тревогу вызывает травматизм детей в результате дорожно-транспортных происшествий. В текущем году в ДТП пострадало 14 детей, в аналогичном периоде прошлого года 5. Также хочу обратить внимание родителей, что фиксируются несчастные случаи, связанные с выпадением детей из окон. Многие родители разрешают своим детям играть на подоконниках. Этого делать не нужно, чтобы дети не привыкали к тому, что окно и подоконник – место для игр и развлечений. Даже минутная утрата контроля за ребенком со стороны взрослых может привести к трагедии. Прокуроры закликаюць дарослых яшчэ раз нагадаць дзецям правілы бяспечных паводзін. Аўтааматарам праяўляць асаблівую асцярожнасць пры праездзе скрыжаванняў, пешаходных пераходаў і участкаў паблізу школ, каб прадухіліць дарожна-транспартныя здарэнні з удзелам дзяцей. Пятае паражэнне запар пацярпеў футбольны клуб «Віцебск» у чэмпіянаце Беларусі. У чарговым туры спаборніцтваў падапечныя Максіма Разумова на выездзе сустракаліся з Гомелем. Паядынак праходзіў з ініцыятывай гаспадароў, і толькі надзейная гульня галкіпера віцяблян Дмітрия Гушчанкі трымала віцяблян на плыву. Развязка наступіла на 84-й хвіліне. Адзіны выніковы удар у створ варот Віцебска нанёс Алексей Антилеўскі. Гомель узяў верх з мінімальным лікам 1-0. Пасля 21-го тура на рахунку команды областного центра 21 очко и 12 радок у турнірнай таблицы. Важная и самая цікавая навіны з жыцця Віцебскай вобласці даступныя ў інтэрнэце. Асобныя сюжэты і цэлыя выпускі навін, актуальныя і папулярныя праекты тэлерадыёкампаніі «Віцебск» можна знайсці на афіцыйным сайце vtv.by. Заходзьце і подписывайтеся на наш YouTube-канал, далучайцеся до нас у сацыяльных сетках і месенджерах. І на гэтым выпуск навін завершаны. Я з вами развітваюся. Да сустрэчы. По информации Витебска облгидромета, у ближайшие сутки по области будет воблачное с прояснениями надворья. Ночью в усходних и центральных районах часом дожди. Днем на большей части территории короткочасовые дожди, местами навальницы. Ночью и раніцей у особных районах слабый туман. Ветер паўднёвы, паўднёва-заходний 4,9 метров за секунду. При навальницах порывы до 14 метров за секунду. Температура ночью плюс 9, плюс 14, температура днем плюс 14, плюс 19. У Витебску будзе воблачнае з праясненнямі надвор'е. Ноччу часам дождж, днем кароткачасовы дождж. Раніцай слабы туман. Вецер паўднёвы, паўднёва-заходні 4,9 метров за секунду. Температура ноччу плюс 12, плюс 14, температура днем плюс 16, плюс 18.